Добрый день, шановне господарство, добрый день, шановні сябры. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Мы будем казаць пра тыдзень з 2 по 8 лютого 2025 года. І я прапаную 5 наступных падзеяў. Першая падзея – гэта 2 лютого, дзень народзінаў найвялікшага нашего героя Кастуся Каліновскага. Другая падзея – 4 лютого, заява президента США, что его краина возьме под контроль сектор Газы. Третья новина, 7 лютого, спынение проекта «Белорусский Гаюн». Четвертая новина, 7 лютого, отставка амбассадора Украины в Беларуси Игоря Кизима. И пятая падзея, 6 лютого, Полина Шеренда-Панасюк смогла выехать из Беларуси. Натурально, 2 лютого 1838 года, это наивеликшая дата в истории белорусской нации, день народзінаў великого Кастуся Каліновскага, які поклал свое жыццё дзеля того, каб была такая нация, как белорусы. И я абсолютно шчыра лічу, что в звязку з тым, что был ён нашей истории, что были іншыя герои, якіх можна назваць в розных пакаленнях все роўна каліноўцамі, то беларуская нацыя, нягледзячы на всю катастрофу, якую мы сёння бачым, яна выжыве і захаваецца ў свеце. Вельмі добра, што адбываліся і 1 лютого, я нагадаю, што это дзень, калі пачалося паўстанне Кастуся Каліновскага ў 1963 годзе і быў створаны часовы ўрад Літвы і Беларусі. Так ось, вельмі добра, што і 1 і 2 лютого адбываліся розныя акцыі. Это вельмі добра, бо беларусы памятаюць пра свайго найвялікшага героя. Зараз абсалютна невыпадкова гэтая вся расійская шушера, якая вельмі добра себя адчувае на Беларусі, якая акупавана лукашэнкаўска-пуцінскай бандай, што гэтыя все Бондаравы і іншыя дробныя сексоты накидываются и на величную постать Кастуся Каліновскага, бо іхняя мэта Лукашенко-путинской банды – это знішчыць Беларусь. Таму атака ідзе на знакавыя постаці беларускай гісторыі. Натуральна, яны ніколі не зміряцца з тым, што была такая ласка ад Бога, што беларуская нацыя маюць Кастуся Каліновскага. На гэтым тыдні таксама былі і іншыя добрыя даты, бо 4 лютого нарадзіўся Тадеуш Касцюшка. Это паўстанне, так его называют, паўстанне Тадеуша Касцюшка, это 18 стагоддзе. Таксама наш земляк, які стаў нацыянальным героем не толькі Польшы, Беларусі, Літвы, але ж і Злучаных Штатаў Амерыкі. І таксама постаць, якая несе згадкі пра свабоду, пра Европу нашаму народу. Таму мы можам ганарыцца гэтымі двумя велічнымі постацямі, але ж найвялікшы наш герой Кастусь Каліновскі. І, может быть, нічога нема выпадковага, але вось якраз в датах, звязаных з Каліновскім і Касцюшкам, вельмі шмат нарадзілася беларускіх адраджэнцаў, тым ліку депутатаў Верховного Совета 12-го скликання ад пазіцыі БНФ. Бо на пустэчы нічога ніколі не вырасце. Дзеля того, каб была свабода, дзеля того, каб у беларусаў былі правы, Кастусь Каліновскі 22 сакавіка 1864 года пайшоў на свой эшафот. Памятайма пра Кастуся, памятайма пра яго запавет, памятаем, што Беларусь мусіць вызваліцца і быць вольнай еўрапейскай краінай. Свой да свайго па сваем. Шановныя сябры, калі ласка, падтрымайце Белсат, які зараз знішаюць. Запрашаю в аўторак, 11 лютого, будзе перадача «Двубой» о 19:40, якой я буду прымаць удзел. Калі ласка, глядзіце, калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю пра гэтую перадачу, калі ласка, дапамагайце, каб Белсат канчаткова не быў знішчаны, бо Белсат патрэбен Беларусі. Свой да свайго па сваем. 4 лютого была такая крыху ошеломляльная заява
прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі Дональда Трампа. У него было шмат розных заяў, які шакавалі і людзей, і тых кіраўнікоў дзяржаў, якія сёння ёсць. Так вось, 4 лютага пасля перамоў з прэм'ер-міністрам Ізраіля Нетаньяху Дональд Трамп абвесціў, што сектар газа варта, каб занялі Злучаныя Штаты Амерыкі і зрабілі з гэтага невялікага кавалка зямлі такую рів'еру на Блізкім Сходзе. Уже была реакция. Израиль подтрымал, практически никто инше не подтрымал, потому что проект подразумевает, что палестинцы будут переселены куда-то, американцы берут на себя, что все будет разминована территория, вот, то есть, что замест того, что сегодня есть, а практично сектор газа, он вельми моцно потерпел. Там подобно, что зрабіў Путин на Донбассе, разбуранные все будынки. Так вот, все это будет зроблено за кошт американцев. Вельми добрый такой район для отпочинку, где, как сказал Дональд Трамп, могут жить представники разных национальностей. Натурально, супраць этого не только Хамас, не только палестинцы, якія в Газе проживают, вось, супраць гэтага выступили и мусульманские краіны, и гэта не было падтрымана еўрапейскімі краінамі таксама, ну, за выключением только Венгрии, бо Орбан, ён паслядоўна праводзіць зараз палітыку, што ён самы лепшы сябра Дональда Трампа. Это небяспечна, між іншым, і для Беларусі, бо нагадваю, што Венгрія не падпісала, была адзіная краіна, якая не падпісала агульную заяву аб тым выбарчым фарсе, які, як змог, правёў Александр Лукашенко в 2025 годзе, бо сапраўды самым галоўным вынікам гэтага фарса это то, што ігоны шпіц, вось, які завёл гэты стары уже чалавек, ён пасікал каля выбарчага участка. Нагадаю, што пустыя выбарчыя участкі гэта ёсць рэальнасць Беларусі, нягледзячы на тэрор, і гэта ёсць сёння вельмі моцны удар і по Крамлю, і по Лукашенку, потому что невядома, як себя павядуць беларусы, калі іх мабілізуюць на вайну, і што яны пры гэтым будуць рабіць. Бо сілаў у беларускай нацыі хапіла дзеля того, каб все-таки не удзельнічаць в тым выбарчым фарсе, который традыцыйна праводзіць Лукашенко. Это при тым, што дыаспора, якая захоплена была самообвешенными лидерами уже в вынику выборчего фарса 2020 года, ихними устными закликала белорусов все-таки пойти на самоздек и принять удел в выборчем фарсе. Этого не отбылося. Тому я не ведаю, як Дональд Трамп не только будет разруливать эту ситуацию с сектором газа, бо пакуль там проблем значно больше, чым шляхоў па іх вырашэння. І для мяне вельмі вялікая загадка гэта, якім чынам будзе будавацца палітыка Злучаных Штатаў Амерыкі наконт Беларусі, што меня найбольш цікавіць. Хацеў бы нагадаць, што на сённяшні момант афіцыйнай рэакцыі наконт выбарчага фарса практычна з боку США няма. Гэта пагроза, таму што Лукашенко, натуральна, злачынец, і спробы адбеліваць Лукашэнкі, яны зараз вельмі моцныя, яны з розных бакоў, не толькі з боку Кремля і Лубянкі. І тэарэтычна можа быць все, што заўгодна. Але я звяртаю ўвагу, што нягледзячы на шэраг знешнепалітычных заяў Дональда Трампа, якія часам ёсць нерэалізуемыя, ці калі рэалізацыя якіх можа прывесці да новых канфліктаў, ён дастаткова паслядоўна спрабуе адбіцца ад неабальшавізма, які запанаваў на Захадзе. Я маю на ўвазе якраз тую ідэалогію, якая не абазначана в нейкіх там кнігах, творах, вось, лишь праводзіцца это злом той машыны дзяржаўнай, якая была на Захадзе, бо заснавана была на хрысціянскіх каштоўнасцях, праз прерагативу меншасцяў сексуальных, расовых, рэлігійных. Ну, сапраўды дастаткова добра ўдаецца зламаць традыцыйнае грамадства. Можна паглядзець, што робіцца в Европе. Пра гэта кажа в адкрытую Трамп.
в Америцы таксама, па штатах по-рознаму. Але ж тое, што Дональд Трамп не боится казаць, што ён верыць в Бога, то, што он в открытую падтрымлівае хрысціянаў, это все-таки нейкая хотя бы надзея на тое, што не будзе вот гэты жудасны эксперымент неабальшавізма панаваць далей на захадзе. Бо удар, які атрымала беларуская грамадзянская супольнасць ад таго, што Дональд Трамп прыпыніў все праграмы по дапамозе, ён дастаткова адносны. Я яшчэ раз скажу, што КГБ не памыліўся, калі вывез некаторых актыўных дзеячоў дыаспары па-за межы Беларусі, перадал іх в іншыя краіны, в тым ліку Літву, таму што ўжо прайшло больш 4 гады, и тыя ресурсы, которые были выделены, яны не только не привели до того, как возник хоть какой-то нормальный проект, скіраваны на Беларусь. Вы ж бачите, знішаецца нават Белсат, які был задолго до 2020 года. Тому вось такі вымушаны голодный паёк диаспоры, и он, может быть, и пойдзе на карысць, бо гэтая дапамога была тесно звязана з экспериментом на Захадзе, про который я неаднойчы казал, менавіта это перавага сексуальных, расовых, рэлігійных меншасцяў. І калі там некаторыя еўрапейскія народы просто вырашылі выніку гэтага знікнуць, а мы ведаем, што, напрыклад, сёння ў Швецыі уже больш 20% насельніцтва это мігранты, якія прыехалі, то беларусаў так долго знішалі ворагі, што ім самазнішацца вельмі не варта. Таму глядзім, што будзе рабіць Дональд Трамп на Блізкім Сходзе, што ён будзе рабіць ва Ўкраіне, эту тэму яшчэ сёння буду падымаць. І самае галоўнае, патрабуем, каб была нармальная палітыка в адносінах Беларусі. Хацеў бы нагадаць, што выбарчы фарс гэта ёсць пагроза всему человечеству. Так, лукашэнкаўскі выбарчы фарс можна праводзіць в любой краіне, і вынікі будуць гэткія же. Такім чынам людзі просто пазбаўляюцца права выбіраць уладу. А гэты выбарчы фарс, чым яшчэ быў найбольш небяспечны, што это яўная падрыхтоўка вайны масковой праз банду Лукашэнку. Ці здольны Трамп не дапусціць, каб была Трэцяя сусветная вайна, каб не было вось гэтага вайсковага калідора, які зроблены за кошт нелегітимнай улады, якая ёсць в Беларусі, покуль яшчэ пытанне. Але ж я вельмі хацеў бы, каб Америка была вялікай краінай і здольна была вырашыць гэтую праблему і не дапусціць, каб в Европе была Трэцяя сусветная вайна. Нагадаю, што якраз беларускі народ найбольш пацярпеў ад двух папярэдніх. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, в нядзелю о 14 гадзіне адбываюцца акцыі каля помніка Каперніка. Запрашаю 16 лютого о 14 гадзіне да помніка Каперніка в Варшаве, каб быць разам, каб паказаць, што в Варшаве ёсць людзі, якія падтрымліваюць беларускі народ, якому сёння вельмі цяжка. Свой да свайго па свае. 7 лютого спынены был проект офіцыйна беларускі гаюн. Это таму, што за некалькі дзён да гэтага атрымалася вся база в руках карных структураў лукашэнкаўскага рэжыма. Была захоплена жанчына, якая была на тэрыторыі Беларусі, якая мела магчымасці выходзіць в гэты чат, які быў дастаткова вядомы, ён працаваў 4 гады. Я, між іншым, вельмі сумняваюся, што при той ГБшнай уладзе, якая в Беларусі, так доўга мог існаваць незалежна такі праект. Я бачыў, што і сам рэжым быў зацікаўлены раней скидывать информацию, что он не наносит удары по Украине, чым займался заўсёды беларускі гаюн. Іншыя рэчы, бо там явно были і слівы. І вось гэта факт, вот, и он показывает, что верагоднасць того, что война может пачацца вельмі хутка, ўзрастае. Я бачу в гэтым асноўную прычыну, чаму спыніўся праект беларускага гаюна. І он был вельмі паспяховы для Светланы Тихановскай, потому что имел вельмі добрае фінансаванне,
і таксама ішоў в цеснай супрацы з офісам Ціхановскай. Ён піарна быў вельмі добра раскручаны, ён быў паўсюль. Якая будзе сітуацыя пасля таго, як гэты праект закрылі, ну, не до конца вядома. І самае галоўнае, што ўжо пачаліся крымінальныя справы, захопленыя людзі, якія пісалі в беларускім гавяне. Натуральна, гэтых людзей чакаюць незаконныя суды, вельмі вялікія тэрміны зняволення, тому што нагадаю, што в Беларусі зараз саджаюць нават за нейкія лайкі. Не тое, как калі чалавек абсалютна шчыра спрабуе даваць інфармацыю, каб Беларусь не была вцягнута ў вайну. Вельмі кепская гэтая навіна, як і тое, што в Беларусі штодзень катуюць, захопліваюць беларусаў. Як не дзіўна, як бы не існаваў гэты беларускі гаюк да 7 лютага, это таксама была нейкая надзея на тое, што Беларусь не вцягнут вайну. Зараз гэтай надзеі паменшылася. Чацвёртая падзея, яна таксама досыць сумная. Это добраахвотная адстаўка амбасадара Украіны в Беларусі Ігора Кізіма. Ён быў прызначаны амбасадарам в далёкім уже 2017 годзе, я его добра ведаў, неаднойчы быў на акциях разом с им, коли был в Беларуси. Хотел бы нагадать, что не глядя на все вот эти плетки, что Беларусь агрессор России, в 22 году он працавал как амбассадор в Менску, чем опровергал просто вот эти плетки, и покинул Беларусь для консультации только в красавіку 23 года. Это было выкликано тем, что в Менску сустракалі Дениса Пушилина, дзеяча так званой ДНР, як дзяржаўнага дзеяча. И вот теперь он сышоў. Хотел бы нагадать, что на мінулым тыдні было некалькі заяў Зеленского, президента Украины, в тым ліку вельмі сур'ёзная заява. Я про это давно кажу, что весну, летом ці восень Беларусь тягнут войну. Ну, былі і іншыя там заявы, бо Зеленскі зараз як вуш на патэльні, бо занадта глыбока влез выборы прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі і абралі Трампа, супраць якога ён працаваў в адкрытую. Між іншым, нічаму он не навучыўся, ён дастаткова глыбока зараз залазіць і в польскія выборы, падтрымлівая кандидата от платформы обывательской. Вось, практычна працуючая супраць ПІСа. Нагадаю, што ўрад ПІСа вельмі дапамог Украіне в свой час. І, в прынцыпе, зноў Зеленскі робіць вялікую памылку, таму што яшчэ невядома, чым выбары прэзідэнта і Польшы в траўні гэтага месяца закончацца. Так вось, все-таки вяртаемся да амбасадара Украіны в Беларусі. Вельмі важна, ці будзе прызначаны амбасадар, хто зойме гэтую пасаду, бо Кізім, ён все-таки был специалистом уже по белорусских справах, и он ведал, что отбывается в Беларуси. Натурально он не мог супрацьстаять тому, что Украина, як не дзіўна, падчас расійска-украінскай войны глядела на Беларусь расійскімі вачыма и проводила антибеларускую пропаганду и агитацию, и перетворила громадян Республики Беларусь, якія вымушаны былі бегчы ад жахлівого режима Лукашенко в Украине, она перетворила их в изгоев, допомагая якраз Москве, допомагая банде Лукашенко. Вось. Тому ситуация в наших взаимоотношениях зараз будет вельмі цяжкая, и вельмі шмат што залежыць, калі и кого прызначыць на вельмі важную посаду амбассадора Украины в Беларуси. Я тут не оптимист по двух причинах. Хотел бы нагадать, что, например, больше года, калі уже шла война широкомасштабная паміж Россией и Украиной, больше года не было амбассадора Украины в такой маленькой краине, как Китай, что натурально было супраць национальных интересов Украины. Але ж такое было. Тому поглядим, что будет в Киеве с Беларусью, бо покуль там похвалиться особливо нема чым. И падтрымка российского империализма в Беларуси, чем занимается Зеленский, и пропаганда, и она просто жахливая и шкодить
ободвум народам, і беларускаму, і украінскаму. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, калі ласка, падтрымлівайце YouTube канал Вячеслава Сіўчыка. Вельмі прашу, каб вы распаўсюджвалі інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць. Вельмі прашу, каб каментавалі, задавалі пытанні, былі актыўнымі. І таксама найбольш можа быць. Прашу, каб была фінансавая дапамога гэтаму YouTube-каналу, якую можна аказаць па першай спасылцы в каментарах. Давайте будзем разам в гэты жахлівы час, калі спрабуюць знішчыць Беларусь і беларускі народ. Будзьма разам. Свой да свайго па свае. Ну і самая апошняя падзея, яна вельмі светлая. Это тое, што 6 лютага Полина Шаренда-Панасюк пакінула Беларусь, приехала в Вильню, нарешті побачила свою семью. Хотел бы нагадать, что Полина Шаренда-Панасюк одна из самых ведомых политвязней лукашенковского режима. Она провела за кратами в жахливых умовах 4 года и 1 месяц. Абсолютно жахливые катаванні, праз які она прошла. И так само лёс Полины Шаренды-Панасюк – это ганьба не только для режима, а лишь и для диаспоры. Хотел бы нагадать, что вельмі долго ее не признавали политвязнем. Это связано с тем, что на Новый год 2021 года, когда 10 бандитов взломали двери в ее квартире, где она была с молодшим сыном, эти бандиты написали, что она быццам бы кагосьці одного из них поцарапала. На подставе этого яна не была признана политвязнем, потому что вот эти новые силы, они стоят на тем, что КГБ это не террористичная структура, Губазик это не террористичная структура, это просто правоохранительные органы. А як сами разумеете, правоохранительным органам не треба оказывать супротив белорусской рэчаіснасці. Это просто жахливо, где людей збивают и забивают. Але ж мы маем, што маем, не гледзячы на все наши высілкі, а не толькі я і рух салідарнасці разам, але шмат хто, в першую чаргу еўрапейская Беларусь, сябрам якой з'яўляецца Полина Шаренда-Панасюк, і лідеры гэтай арганізацыі, такія як Андрей Саннікаў, Зміцер Бандаренко, Наталья Радзіна, просто патрабавалі ад праваабаронцаў, каб все-таки признали Полину Шаренду-Панасюк политвязнем. Ничего мы добиться не могли. И это, конечно, так само великая ганьба, якая кладется на всю диаспору. Когда отбылся суд, Полину все-таки вымушаны были признать политвязнем, а лишь еще до суда она прошла праз такие пакуты, якія мало хто бы вытрымаў. А пасля, зноў-таки, здзек над Беларусью, ён якраз вельмі добра ілюструецца тым, что адбывалася с Полиной, уже калі этот незаконный суд адбыўся. Я вельмі ўсцешаны тым, что Полина побачила своих детей, то, что семья нарэшце разом. Вельмі хотел бы, каб все было добра с этой белорусской семьей. И вельмі просил бы у Полины прабачэння за всех нас, калі у нас не хапіла силу ее падтрымаць, калі она была в лукашенковских вязницах. Прабач, Полина, я вельмі спадзяюсь, что ты шмат еще доброго, что зробишь для белорусского народа. И вельмі спадзяюся, что ты не даруешь гэтай лукашенковско-путинской банды здзека над белорусским народом, здзека над политвязнями, здзека над тобой. Полина, яна давно в национально-вызвольным руху. Я хотел бы нагадать, что в 2019 году, когда был черговый фарс по выбору в палату, Лукашенковскую палату представников, менавіта выступы яе и Алены Толстой по центральной телевизии Лукашенко, яны адрозніваюць ад всех остальных, бо толькі яны казалі тое, што трэба было казаць. За гэты выступ, між іншым, Полину адразу знялі з того фарса, бо лукашенковская банда, яна боится правды. Вот якраз зараз катастрафічны час для Беларусі. Кожнаму беларусу, асабліва тым, які аказаліся па-за мяжой,
Трэба прыгадаць, з чаго пачынаўся беларускі нацыянальны вызвольны рух. Гэта, акрамя всего іншага, всем вам вядомая мужыцкая праўда Кастуся Каліновскага. Калі хочам выжыць, зараз час праўды Кастуся Каліновскага, час праўды Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, час праўды Міколы Статкевіча і Павла Северінца, Паліны Шаренды-Панасюк. І зараз у беларусаў мусіць быць уже імунітэт да лукашэнкаўскай і пуцінскай хлусні. Гэта калі нацыя хоча выжыць. Я спадзяюся, што Беларусь не толькі жыла, не толькі жыве, а будзе жыць. Бо мы маем найвялікшых сваіх герояў Кастуся Каліновскага, і мы людзі. І людзі, нарэшце, перамогуць ад гэтых гэбэшных нелюдзей. Так будзе. Жыве Беларусь!